вітання, шановныя сябры. У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами ведоцца Віталь Цыганкоў. Двубой – гэта дыскусія, спрэчка, аргументы, эмоцыі. Удзельнікі праграмы – людзі, якія маюць розныя погляды і падыходы да нейкай важнай праблемы. Тэма сённяшняга двубоя – якой павінна быць стратэгія змагання з Лукашэнкам, які магчымыя сцэнары ягонага сыходу з улады. Удзельнікі сённяшняга двубою. Анатолий Беська, прывітанне. Вітаю. І Дмитрий Балкунец, добрый день. Прывітаю. Коротко прадставім погляды сённяшніх апанентаў наступным чынам. Змагацца патрэбна з сістэмай, архітэктарам якой з'яўляецца Лукашенко. А гэта больш складаная і цяжкая задача, бо сам правитель важны, але не адзіны складнік гэтай сістэмы, заяўляе Анатолий Беська. Неабходна засяродзіць намаганні на вызваленне палітычных зняволеных, адкрыцці крымінальнай справы ў дачэнні да Лукашэнка і яго атачэння, а таксама прызнанні на міжнародным узроўні КДБ і МОЗ Беларусі тэрарыстычнымі арганізацыямі. Такая праграма Дмітрия Балкунца. Ну што ж, перад пачаткам дыскусіі давайте паглядзім сюжэт Віталя Бабіна, які прадставіць тэму сённяшняга двубою. Перамога Украіны, кампраміс або ўгода з Пуціним, якая замарозіць канфлікт, а таксама перамены ў Беларусі, якія наступяць да моманту паразы Расіі ў вайне. Святлана Ціханаўская агучыла 3 магчымыя сцэнары пераменаў у Беларусі, выступаючы з лекцыі пра рэгіянальную стабільнасць і бяспеку ва ўніверсітэце Вітаўта Вялікага ў Коўне. Безумоўна, ўсё будзе залежаць у першую чаргу ад саміх беларусаў, ад беларускага грамадства, ад здольнасці дэмакратычных сіл аб'яднацца, але і змабілізаваць сваіх прыхільнікаў. Але вельмі моцна сітуацыя, як бы яна не развівалася, будзе залежаць ад сітуацыі ў рэгіёне, ад падзеяў ва ўкраіне, ад слабасці Расіі. Сцэнары, агучаныя Ціханаўскай, гэта хутчэй зварот да захаду, каб звярнуць увагу на нашу краіну, падкрэсліваюць у офісе палітыка. Бо праблема сённяшняй Беларусі – гэта не толькі пагроза Еўропе, але і магчымасць дапамагчы беларусам спыніць імперскую палітыку Расіі і дапамагчы ўкраіне перамагчы ў вайне. Лідары дэмакратычных сіл выступаюць міжволі ў ролі такого капітана відавочнасці, таму што усе іх сцэнары атрымання ўлады, пасля чаго можна будзе будаваць вось гэту прыгожую новую Беларусь, завязаны фактычна на паразу Расіі ў вайне супраць Украіны. Яшчэ адное балючае пытанне – стратэгія вызвалення палітычных вязняў, адносна якой пакуль няма эфектыўнага падыходу дзеля пошуку новых метадаў іхнага выхаду на свабоду і дапамогі закладнікам Лукашэнкі ў канцы траўня у Празе пройдзе адмысловы кангрэс. Пры гэтым адзінае, што можа змяніць сітуацыю ў гэтым кірунку, падкрэслівае старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка, гэта магчымасць зрабіць Лукашэнку балюча. Каб ён разумеў, што за кожную смерць, за кожную ахвяру, за кожнае новае палітычнае вязня яму давядзецца плаціць. Добраахвотна вызваляць ён не гатовы. 2 гады спрабавалі розныя краіны, міжнародныя арганізацыі пераканаць яго, затрымлівалі санкцыі, адкладалі іх у спадзяванні, што Лукашенко з гуманітарных нейкіх прычынаў пачне вызваляць, а ён толькі эскалюе рэпрэсіі. У гэтай сітуацыі дэмакратычныя сілы не могуць вынайсці ніякай цудадзейнай стратэгіі, кажа палітычны аналітык Александр Класкоўскі, бо пакуль рэжым Лукашэнкі абапіраецца на Маскву, скінуць дыктатара, які зацаментаваў сітуацыю Беларусі рэпрэсіямі ды інтэграцыі з Крамлём, практычна немагчыма. У дадатак стаўка на санкцыі таксама не спрацоўвае. Захад не можа ў разы павялічыць санкцыі да такога тэрмаядзернага, образна кажучы, ўзроўню, каб рэжымы абодва абрынуліся. І дэмакратычныя сілы мала ўплываюць. Яны шмат гавораць пра санкцыі, але мала ўплываюць, таму што заходнія краіны прымаюць іх, зыходзячы са сваіх нейкіх прынцыпаў, інтарэсаў і магчымасцяў. У канцы мінулага года офіс Ціханаўскай прэзентаваў стратэгію пераходу да новай Беларусі, у якой называліся 4 сцэнары, якія прывядуць да пераменаў. Гэта перамовы з рэжымам Лукашэнкі, калі той будзе як ніколі слабы, перамены ў выніку ціску грамадства, перамены як вынік паступовай трансфармацыі рэжыму, а таксама перамены ў выніку вонкавага ціску. Ну што ж, сцэнарыі апісаныя, яны ёсць, але наколькі яны рэалістычныя, наколькі яны могуць быць ажыццёўлены на практыцы, гэта сёння мы будзем абмяркоўваць, спрачацца пра гэта ў нашым двубоі. Паводле правіл нашай праграмы спачатку даем па 1 хвіліне сённяшнім удзельнікам максімальна коротка, стратэгічна выказаць сваё стаўленне да гэтай тэмы. Калі ласка, першае слова Анатолий Беська.
Дякую, Виталь. Я хочу одразу сказать, что я тут не представляю офис Светланы Тихановской, я буду говорить как кіраўнік центра «Еўрапейскі дыялог». По-другое, я адзначу, што ёсць куды больш дасведчаныя людзі, якія пісалі тыя стратэгіі, на якія ўжо спасылаліся выступоўцы. Я выкажу свой погляд як бы збоку. Для мяне прасцей было б размаўляць, канешне, што рабіць пасля таго, як Лукашэнкі няма. Вось тут я лічу сябе экспертам. Тым не менш, паспрабуем. Я думаю, агучу толькі адзін пакуль сцэнарый, які мне бачыцца. Ён самы кароткі, але разам з тым ён самы балючы. Гэта сцэнар, калі Лукашенко уцягвае Беларусь у вайну. Вось калі гэта адбываецца, то Лукашенко, калі праводзіць паралелі з гітлераўскай Германіяй, трапляе не ў 30-е гады, а наўпрост у травень 45-го. Гэта, на мой погляд, самы кароткі, але самы балючы сцэнар. У яшчэ ёсць 3, але іх захаваю надалей. У нас яшчэ наперадзе звыш 30 хвілін, а зараз вы уклаліся сваю хвіліну і думаем, што Дмітрий Бакунец таксама укладзецца в 60 секунд. Да. Сёння радуніца, і многія беларусы не могуць вярнуцца на сваю радзіму, каб павітаць ці аддаць даніну павагі сваім родным. І гэта будзе адбывацца і далей, пакуль будзе існаваць рэжым Лукашенко. Лукашенко з 20-го года забіл 23 чалавекі, яны загінулі ў турмах ці на акцыях пратэсту. І гэта будзе адбывацца і далей, пакуль ён будзе існаваць. Я лічу, што у сённяшніх умовах кожны беларус, які пражывае з-за межамі краіны ўнутры Беларусі, павінен працягваць барацьбу і рабіць усё магчымае дзеля таго, каб зруйнаваць тую сістэму, якая склалася за апошнія 30 год. Гэта павінны быць крокі, якія персанальна будуць біць па сям'е Лукашенка, гэта прызнанне яго тэрарыстам, яго рэжымам, гэта таксама прызнанне і узбуджэнне крымінальнай справы ў міжнародных інстытуцыях, і гэта таксама розныя падыходы, якія будуць персанальна біць па сістэме, якая сёння тэрарызуе беларускі рэжым. Дзякую. Беларускае грамадства. Дзякую. Дмітрий, што ж, шмат пытанняў і сцэнарыі розныя, але давайте, можа быць, падумаем пра найбольш рэалістычныя. Справа ў тым, што часам ёсць уражанне, што ёсць такое, у некаторых уражанне, што дэмакратычныя сілы чакаюць чагосьці, развіцця падзеяў, там, сапраўды, ці вайна, перамога Украіны, ці, напрыклад, вступленне Беларусі ў вайну, і тады нешта адбудзецца. А можа быць, што выказваюць часам прэтэнзіі, што трэба самім быць ініцыятарам нейкіх падзеяў, самім праводзіць сваю стратэгію, не чакаючы падзеяў вонкавых. Што вы на это, Анатоль, скажаце? Я пагаджаюся з такой стратэгіяй. Я якраз не прыхільнік зрабіць шаўчок пальцамі і каб з'явілася нейкая стратэгія. Цудаў не бывае. Таму самая лепшая стратэгія, калі мы звяртаемся да кожнага неабыякавага беларуса, гэта кожны дзень рабіць нешта маленькае, але важнае, што ён лічыць і пазітыўна. Вот это самая лепшая стратэгія. На мой погляд, калі мы скіруемся толькі на персаналію Лукашенка, то Лукашенко стоп гэтай сістэмы, але ён не ўся сістэма. Вот калі просто зрынуць Лукашенка і забраць яе, а куды дзенецца Ярмошыншчына? Бо гэта ж як цэлая з'ява фальсіфікацыі, 7 парламенцкіх кампаній. Калі мы не будзе Лукашенка, застаецца Карпенкоўшчына. Гэта ж таксама мы бачым апантаныя генералы, якія яшчэ больш таксічныя нават, чым сам Лукашенко. І гэта ўжо цэлая з'ява, яна функцыянуе асобна. Калі мы возьмем Азаронка, гэта таксама з'ява. Таму трэба глядзець, мне падаецца, больш шырока на ўсё гэта. І гэта азначае, што фронт змагання – гэта не толькі добраахвотнікі ва ўкраіне. Я говорю, гэта і тая ж Ціхановская, і тая інфраструктура дэмакратычных сіл, якая ёсць, гэта і добраахвотнікі, гэта і прадстаўнікі медыа, блогеры, гэта тыя, хто адказвае за салідарнасць з беларусамі, і тыя, хто думае пра новую Беларусь. Вось гэта ўсё і ёсць састаўляючая поспеха. Але пагадзіцеся, што все-таки гэта канкрэтнае прозвішча, гэта канкрэтны чалавек шмат на што ўплывае, як, напрыклад, са смерцю Сталіна засталася сістэма камуністычная, она так радыкальна змянілася, што вы вызвалілі ўсіх зняволеных, адбылася адліга, адбыліся 60-е. То бок, ці вы згодны, што з яго нейкім адыходам ад ладу, фізічным ад улады, ці якім-небудзь іншым чынам, вельмі радыкальна ўсё зменіцца? І так, і не. Да? Вот я назваў адзін сцэнар, гэта ўцягванне Лукашэнкам Беларусі ў вайну, а ў мяне яшчэ адзін ёсць сцэнар, гэта калі
айцец поўны, махаючы кадзілам, адпявае праваслаўнага тэіста. Таксама сцэнар, правда? Але ён жа зноў жа залежыць са сам гэты факт, што Лукашенка нема. Ён залежыць ад іншых фактараў. А ці засталося вот это палітбюро, якое Лукашенко стварыў там з генералаў? А які ўплыў застаўся у Пуціна, у Расіі? Калі мы гэта не ўлічваем, то мы все роўна трапім у нейкі кут. Таму тут ніхто на сённяшні дзень не скажа вось нейкі канкрэтны сцэнарый, які адбудзецца там па календару заўтра ці паслязаўтра. Залежыць ад многіх абставін. Я назваў 2 сцэнары, ёсць і трэці. Трэці гэта бунт, які можа ўзнікнуць. Бунт, які можа ўзнікнуць і ў лагеры. Ён не можа там адбывацца кожны тыдзень ці кожны месяц, але ён можна давесці сітуацыю, эканамічныя чыннікі тут могуць спрацаваць і можа быць бунт. Ёсць і 4-ты сцэнар. Вот яго ўжо гаварылі, гэта калі падчас вайны Пуцін церпіць паразу і новы светапарадак, па выніках якога Расія капітулюе, і тады ў нас з'яўляецца шанс. Ну, як мінімум 4 сцэнары, якія мне бачацца, але тут могуць быць і гібридныя варыянты. Дзякуй, Дмітрий, ваши варианты. Вот што можа быць важней, змагацца з этой канкрэтнай асобай ці спрабаваць ввогуле змагацца з усёй сістэмай, з наколькі, так сказать, шансамі перамагчы ў гэтым змаганні? Эту систему создал Лукашенко. Он пришел на тех рельсах и на том базисе, который был создан в Советском Союзе, и он его просто под себя подмял и продолжает это делать. Он практически узурпировал власть, и так и есть сегодня. Я считаю режим в Беларуси фашистской диктатурой, которая установилась после 2020 года, и нужно здесь очень четко эти определения давать, потому что есть абсолютно все признаки фашизма. Я думаю, Анатолий согласится с этой историей. И я полагаю, что в этой ситуации нужно максимально давить на те болевые точки, которые есть у режима Лукашенко, у персонально его семьи, которая сегодня контролирует все основные финансовые потоки, которая контролирует контрабанду, транзитные потоки, которая контролирует крупнейшие предприятия страны, экспорт, торговые дома, которые в России открыты. Это все делает окружение и ближайший круг семьи Лукашенко. Его сын, старший, младший сын, или там средний сын, его там тещи, зятья и прочее. По ним надо бить в первую очередь. Плюс бить по вот Карпенковым и другим персоналиям, которые причастны к террору, который в Беларуси продолжается. Для этого, я считаю, и будет очень разумно, если все-таки на территории Европейского Союза будет открыто уголовное дело в отношении не только Лукашенко, но и в отношении людей, которые виновны и в миграционном кризисе, как и гибридная атака на Европейский Союз, в убийствах, которые были на территории Беларуси, в пытках, которые они делали и проводят в Беларуси. Это абсолютно возможно сделать. Ну и, конечно, это признание режима Лукашенко террористической организацией в соответствии с Женевской декларацией о терроризме. Там абсолютно все признаки есть, которые есть. Захват воздушного судна, развязывание войны против Украины, пропаганда всякого рода фашистских символов, которые режим Лукашенко сегодня навязывает и прочее делает. Это все есть. Это прописано в 1988 год, Женевская декларация. Абсолютно есть все признаки. Нет политической воли. И вот в этой ситуации я хотел бы Анатолия Владимировича попросить, как человека, который создал 26 рабочих групп с парламентами, внести все-таки в парламент этих стран предложение о том, чтобы были резолюции от этих парламентов по возбуждению уголовного дела в этих странах в отношении Лукашенко и передачу в МУС, в Международный уголовный суд. И второе, признание режима террористическим. Это чрезвычайно важно для демонтажа всей системы, которая сложилась. Пасля невялікай паўзы паслухаем адказ Анатолія Лебедзькі. У эфіры «Двубой». Сёння спрачаюцца Анатоль Лебедзька і Дмітрий Блакунец. І сапраўды, как бы Дмітрий задаў пытанне, якое і я хацеў задаць. Мы такі напісалі цэлы нейкі сцэнары, прыгожыя планы, як што трэба рабіць, але ўзнікае пытанне, чаму гэта не робіцца. Маецца на ўвазе, што ці гэта можа быць нейкія мары неадэкватныя, вось все это ўзбудзіць справы супраць Лукашэнкі. Пра гэта гаворыцца з восені 2020 года, але дасюль мы не маем выніка. Дасюль не маем гэтай так званай там міжнароднай юрысдыкцыі, не маем справы в Международном криминальном суде. Что, чым стопор? Ну, адказваю Зміцеру, ёсць жаданне і ўжо ўсё рухаецца, бо чэшскі сенат прыняў адпаведны дакумент, рэзалюцыю, дзе прызнаў тэрарыстычныя арганізацыі КДБ, і гэта толькі пачатак, і запушчаны гэты працэс на ўзроўні кансультацый. Не так можа хутка, але ёсць прэцэдэнт. І мой досвед паказвае, калі ёсць прэцэдэнт створаны, то далей
ідзе рух больш шпарка. Праўда, у нас групаў 23 парламенты і дэлегацыя Еўрапейскага парламента 24. Таму так, што датычна таго, што азначыў Віталь, чаму напісана ўсё добра, а чаму на практыцы? Ну, жыццё такое, Віталь. Таксама агучаны шмат чаго датычна вайны ва ўкраіне. І калі б усё было проста, то яно б ужо даўно закончылася, бо там ідзе кошт не проста вот мы гаворым пра там дзесяткі загінулых, а там тысячы і дзесяткі тысяч загінулых. Каб усё было проста, так ужо завершылі. Не трэба недаацэньваць вось той бок. Вот это Хаурус дыктатор. Ён вельмі моцны, ён кансалідаваны, ён вельмі моцна матываваны, каб не паехаць ні ў Гаагу, не трапіць на Нюрнберскі працэс і гэтак далей. Таму, як атрымоўваецца сітуацыя, так атрымоўваецца. Я б толькі глядзеў усё-такі больш шырока. Бо калі мы толькі прывяжамся да аднаго Лукашэнкі, то потым напрыканцы мы скажам, што тут праца толькі можа там для Ціханаўскай і яшчэ нейкіх там асобаў. А што рабіць вот звычайным людзям? Я б тут больш шырока глядзеў на гэту праблему, і трэба змагацца за вот колькасны расклад унутры Беларусі. Калі мы кажам, а што там рабіць унутры Беларусі? Вот першае, што трэба, каб было як мага больш еўрабеларусаў і як мага менш ябацек. Бо калі ябацек будзе столькі, сколькі падтрымкі у Пуціна ў Расіі, нічога не атрымаецца. Мы ж бачым, чаму многае правальваецца. Таму што грамадская думка ў Расіі ў большасці, я не ведаю колькі, 51% там ці 60%, на баку Пуціна, яны падтрымоўваюць вайну. Таму нам якраз вот у гэтай стратэгіі трэба знайсці працу для ўсіх беларусаў. І калі нехта робіць нейкую добрую справу, проста прыходзіць у лазню і, напрыклад, перасказвае нейкія там перадачы з удзелам Цыганкова, калі яны карысныя там, так? І гэта ўжо таксама праца, бо ён змагаецца за тых людзей, якія б не падпадалі пад Карпянкоўшчыну, пад Ярмошыншчыну і гэтак далей. Таму я проста, вялікіх спрэчак у нас няма, я проста прапаную глядзець больш шырока і не зводзіць толькі да адной персоны, якая, натуральна, стоўп. Давайте паслухаем яшчэ одно меркаванне, якое дастаткова, скажем, скептычнае, што, ў прынцыпе, уласціва гэтаму палітолагу, якого зараз мы пачуем. Ці існуе эфектыўная стратэгія змагання з рэжымам Лукашэнкі? Вось сваім меркаваннем падзяліўся з намі Павел Усаў. Сыходзячы з сённяшняй рэчаіснасці, разважанні адносна магчымасцю адхілення ад улады Лукашэнка з боку дэмакратычнай апазіцыі, дэмакратычных структур можна разглядаць на ўзроўні мараў. Тым больш ніякай якаснай рэальнай стратэгіі адхілення ці змены палітычнага рэжыму ў Беларусі у апазіцыі няма і не будзе. Адзінае, што на сённяшні дзень апазіцыя можа прапаноўваць, гэта ўвядзенне санкцый, якія абсалютна не гарантуюць ніякіх пераменаў у Беларусі і не могуць гарантаваць, і тым больш не могуць гарантаваць змены рэжыма Лукашэнка, тым больш змены рэжыма Лукашэнка на дэмакратычны рэжым. Межволью тут вспоминается, пробачьте, Высоцкий, российский бард. Если правда, но хотя бы на треть остается одно, только лечь умереть. Вот такие скептичный погляд. Але вось, Дмитрий, вы как раз выступаете за узмацнение санкций, за радикальные санкции, за то, как перекрыть чыгуначные, маецца на увазе гандлёвые шляхи из Беларуси на заход, и это посуне Лукашенко. А многие люди говорят, что санкции только погоршают умовы для белорусов. Что вы на это откажете? Ну, я тут хочу уточнить, что это не санкция, которая предлагается, мера по освобождению политзаключенных. Это ультиматум, временная мера, которая не должна затрагивать интересы населения и интересы простых людей. Это мера, которая должна затронуть те торговые потоки, которые обеспечивают финансирование Лукашенко, его семьи, Путина и других людей, которые его поддерживают. И учитывая географическое положение Беларуси, эта мера может иметь эффект, если она будет поддержана европейскими странами. Я хочу добавить, что уже там 40 нобелевских лауреатов поддержали предложение обращения в адрес европейских лидеров с требованием принять более жесткие меры. Я не могу не задать питание. Вы говорите про это, но, здаецца, уже тягом года довольно активно. И вы, и ваши коллеги, скажем, кто подтрымлівае гэтую меру. Чаму
на нее не идут европейцы? Тому што у еўрапейцаў ёсць свае інтарэсы эканамічныя, таксама гандаль. Яны павялічваюць еўрапейскія краіны з Беларусі, праз Беларусь яны там свае тавары на расійскі рынок пастаўляюць. І гэта такая праблема, якая не тычыцца там палітычных гульцоў з Беларусі. Ёсць інтарэсы больш вялікіх гульцоў. Кітай, напрыклад, які гандлюе з еўрапейскімі краінамі. Ось быў недавно кітайскі лідар у Францыі. Яны абмяркоўвалі гандаль, павелічэнне гандлёвых стасункаў Сербіі з Угоршчынай і іншымі краінамі. Таму я лічу, што вось калі ўсе палітычныя гульцы Беларусі будуць гэтую тэму падымаць і прасоўваць, гэта будзе вялікае такое дзеянне. Вось, напрыклад, таксама зноў звяртаюсь да Анатолія Владимировича, калі ён зможа праз 23 парламенцкія групы гэтае пытанне падняць, каб кожны парламент прыняў рэзалюцыю аб том, што трэба зачыніць, спыніць чыгуначны рух для ўсіх цягнікоў, якія пераводзяць грузы з Беларусі, Кітая, Расіі, еўрапейскі звяз. У іншым выпадку спыніць, калі Лукашенко не вызваліць палітвязняў, то гэта была б падзея. Вось. Таму я лічу, што гэта тыя меры, якія сёння кожны з палітычных дзеячаў можа прыняць. Вось. І таксама, калі у вас ёсць жаданне, запрашаю вас, мы плануем правесці арганізатары, тыя, хто актыўна ў гэтым прымае ўдзел, правесці перакрыццё руху на межы Беларусі. Калі у вас ёсць жаданне, далучайцесь, калі ласка. Напэўна, Анатоль, все-таки ёсць нейкія меркаванні, што гэта не той самы чароўны ідэальны крок, не тая чароўная палачка, якая все зменіць. Ці вы цалкам падтрымліваеце такую ідэю, ці у вас ёсць нейкія засцярогі супраць яе? Ну, я вось чым больш слухаю Паўла Вусава, тым большае перакананне, што ён на паўстаўкі недзе папрацуе ў Чырвоным доме. Ну, такое ўражанне. Ну, калі нешта дрэннае ў стратэгіі, ты аналітык. Ну, прадстаў. У вас ёсць ценевы ўрад, у вас ёсць рада бяспекі, столькі структур, інструментаў. Прадстаўце тую стратэгію, якая спрацуе. Это першае. Другое, што датычна ультыматума, ну так, гэта інструмент, мне падаецца, ну, калі не апошні, то перадапошні. І ён рэальна можа спрацаваць, калі яго наўпрост звязаць з палітычнымі вязнямі. Як задача, як мэта ён можа стаяць. Адзінае, што мы павінны быць абсалютнымі рэалістамі, разумець, што моцныя групы ўплыву ў Еўропе, і зрабіць гэта будзе пасля выбараў у еўрапейскі парламент яшчэ больш складаней, чым зараз. Таму што мы бачым, што ўсё ж такі мяняецца вот эта электаральная база ў Еўропе, і там усё ж такі трэба чакаць, што ў наступным складзе еўрапейскага парламента будзе больш тых, хто будзе супраць Украіны, хто будзе за тое, каб налажваць адносіны з Пуціным і з Лукашэнкам. Такіх дэпутатаў будзе больш. То бок я абазначаю, што гэта як мэта можа стаяць, але шлях да яе будзе больш чым складаны. Тут важна, канешне, стварыць нейкі прэцэдэнт. Як толькі нейкі парламент прымае такое рашэнне, то далей ісці лягчэй. Я вялікія надзею складаю на пагадненне, якое было падпісана Святланай Ціхановскай і спадарняй Мецолай паміж еўрапейскім парламентам і дэмакратычнымі сіламі. Яно мае вялікую моц у тым, што створаны прэцэдэнт, што дэмакратычныя сілы абазначаны як суб'ект. І калі еўрапейскі парламент гэта зрабіў, то чаму не можа зрабіць там Бундестаг, ці Сейм Літвы ці Польшы? Таму я думаю, так, да гэта трэба падступацца. Я не прыхільнік санкцый. І вот так дыскутую з Кныровічам, які, ну, гаворыць, там, мяне не хвалюе, што там з беларусамі на межы. А мяне хвалюе якраз. І мяне таксама хвалюе. Я таксама не супраць санкцый, якія датычна, якія супраць беларусаў. Трэба санкцыі супраць СМІ Лукашенка. Вось гэтая санкцыя будзе працаваць. А калі чалавек карыстаецца сёння сваім самалётам, спакойна летает в разныя страны, то якія ж гэта санкцыі? Ну і калі вот прыслухацца да такога голасу, мы тут апаніруем не толькі адзін аднаму, але і тымі, хто замежаны гэтай студыі, то я паглядзеў там азаронкай, які говорю, я ніколі не выязджаў, таму што за межы, але там адны там прастытуткі, наркаманы і дарог няма. Дык вот гэты ідыятызм, ён будзе распаўсюджвацца. Калі беларусаў закрыць у Беларусі і нікуды не выпускаць, то будзе вот эта масавая азаронкаўшчына. Сёння азаронкаў там дзесяткі, а будуць дзесяткі тысяч.
Таму, вяртаючыся вот да гэтай інструмента, рэалізаваць яго вельмі складана, але Но вы ставите это пытание, что европейцы, давайте белорусам визы, мы ведаем зараз с Натурально. такой складанностью, и что они отказывают? ну, глядзіце, Открывайте межи для звычайных жыхароў, закрывайте межи для семьи Лукашенко и для бизнеса. Это нібыта лёгка сказаць, но тут шмат праблемаў. Европейцы не могуць адкрыць межы всім беларусам, яны зараз успрымаюць Беларусь як фактычна саюзніка России в вайне, і яны павінны кожнага правяраць, а ці не агент это, а ці не той это, які вычыніць гібридныя акцыі. Зараз пажары нейкія незразумелыя то в Польше, то в Германии, і хто іх зрабіў? вось гэта пытанне якраз стратэгіі. Таму што я не ведаю яшчэ ні адной краіну. Мы говорим, што ў нас няма стратэгіі, ці яна там недасканалая. Мы говорим пра краіны еўрапейскія, у якіх няма. Нават у Літве, якая побач, няма стратэгіі. А стратэгія менавіта ў тым заключаецца. Ці мы ствараем вось заслон і просто перакрываем і аддаём на водкуп Лукашэнку і Пуціну людзей, якія там засталіся. Ці мы ўсё ж такі, наадварот, стымулюем, каб беларусы як мага больш выязджалі, вярталіся назад. Так, тут рызыкі для бяспекі ёсць. Але тады давайте поставим так пытанне. Вось у Люксембургу на пачатку чэрвеня адбудзецца важнае мерапрыемства. Прынялі ў Страсбурзе з нашым удзелам, з нашай падтрымкай вялікі даклад па мабільнасці беларусаў. Там все абсолютно правильно расписано. Але калі мы глядзім, што адбываецца ў канкрэтных краінах, мы бачым разыходжанне. Так мы тады спрабуем сабраць усіх дэпутатаў разам і сказаць, калі вы прымаеце нейкі дакумент, галасуеце, што беларусы могуць там атрымоўваць візы і быць больш мабільнымі, то давайте гэта імплементаваць у нацыянальнае заканадаўства. Альбо не будзем прымаць тады вот такія дакументы. Бо беларусы чытаюць адно, на практыцы другое. Каб не было вот гэтага расчаравання. Вот за гэта трэба змагацца. І гэта таксама частка стратэгіі. Бо падкрэслю, як толькі мы закрываем вот под каўпаком у Лукашенко, оставляем беларусам, там ідыятызм азаронка. У трэцім раўндзе удзельнікі сённяшняга дубоя зададуць пытанне адзін аднаму. Давайте, Анатолий, вы зараз шмат говорили, таму дадзім слова Дмітру, які адкажа на ваше пытанне, якое у вас нарадзілася, можа быць, ад цих папярэдніх выказванняў Дмітрия Балкунца. Мы ўжо пачалі? Да? Як хутка. Якія дадатковыя яшчэ інструменты вось рэалізацыі, Змейцер, вам бачацца вось гэтага ультыматума? Што акрамя вот парламенцкай групы, што яшчэ можа быць інструментам? Если говорить о мерах, как можно освободить политзаключенных, то это либо кнут, либо пряник. Пряник не работает, соответственно, остается кнут. В Европе сегодня нет ни одного политика, который системно занимался бы вопросами освобождения политзаключенных. Нет такого, кто за это отвечает, кому можно позвонить, сказать, вот ты за это ответственный. Поэтому я полагаю, что есть метод кнута, который Лукашенко мог бы понимать, надо с ним разговаривать на его языке. Поэтому вот мера, как перекрытие временной железной дороги и автомобильных грузов, которые едут по автомобильной дороге, это, я полагаю, мера очень болезненная для Лукашенко. И для России, и для Китая, потому что там много игроков других завязано. Чтобы она была реализована, подчеркиваю, помимо политической воли разных групп граждан и семей, пострадавших от репрессий, и тех, кто имеет своих там заключенных в Беларуси, важно, чтобы все политики это поддержали идею. Поэтому я вас приглашаю на границу. Давайте вместе поедем. Давайте Светлану Тихановскую возьмем, давайте других возьмем, политиков, и поедем все на границу. Кто-то все наручниками к железной дороге прикует. И покажем Европе. Европа, вот смотрите, есть политзаключенные, а вы торгуете с Лукашенко. Где же, какая же логика? Если бы Зеленский не отстаивал интересы Украины, то он бы ничего не получил. И оружие никакое бы не дали, и помощь бы никакой не дали в начале войны. Но он что сказал, вам и Анатолию быть в неких, добиваться этого в неких кабинетах, парламентах, а не на меже, где, может быть, не зырнуць. Так, в кабинетах они улыбаются. Я, например, калі Змейцер прикуе себе до шпалы, то я приеду, зраблю стрим и пойду в прямой эфир. Мы вместе с вами прикуем. Не, ну, мы просто поделим... Светлану Тихановскую возьмем, у нее муж в тюрьме сидит. Она должна была быть первой прийти с наручниками, взять наручники, приковать себя к железной дороге и сказать, мой муж в тюрьме. Я требую от Урсулы фон дер Ляйен, Макрона, кого угодно,
освободить политзаключенных, принять любые меры, необходимые для того, чтобы остановить репрессии в Беларуси. Зміцер, правильно, кожны мусіць рабіць тое, што ён можа рабіць. Светлана Тихановская приехала з Норвегии, и многие говорили, что нельзя стварыць фонд падтрымки палітычных вязняў. Вот яна приехала з рашэннем аб стварэнні такога фонда, у які ўжо мільён норвежцы пералічваюць, і яна стварыла механізм, як мы можам рэальна дапамагчы палітвязням. Я не ведаю, ці будзе Лукашенко выпускаць, калі там балкунец прыкуе сябе да шпалы ці не. Вместе с вами. Але, ну я ж говорю, я буду стріміць. Я зраблю добрый стрим, шикоўны, просто мы уже амаль дамовіліся. Падзел абавязкаў, да? Падзел абавязкаў. Я з вялікім задавальненнем скажу. Глядзіце, вось Змейцер прыкаваў сябе і зрабіў гераічны. Ще приб'єте самі цвік, да? Не, навошта. Не, мы зробім якраз ўсё прыгожа. Я да таго, што тут, ну, каб мы не зваліліся ў нейкія маніпуляцыі. Бо, яшчэ раз падкрэсліваю, тое, што робіць Ціхановская, можна крытыкаваць і трэба крытыкаваць, але калі гэта можна вось рукамі это ўзяць і адчуць, што гэта зробленая справа па палітвязнях. Я не ведаю ні адной сустрэчы, дзе б яна не падымала гэта пытанне. І калі хто... А які вынік? Вынік палітвязняў было вызвалена. Вынік мільён выдзелены, і я скажу так, я вот маю апякунства над некалькімі сем'ямі ў Беларусі палітычных вязняў, і я разумею, наколькі важна мець гэтую падтрымку. Я ў гэтым пытанні... Ім перададзены нейкія сумы? Ім перададзены ўжо нейкія дапамога? Гэтым людзям Беларусі, сем'ям палітвязняў, да. Не, ну перадаецца увесь час перманентна, але просто катастрафічна мала. Глядите, другая инициатива – стварить вот на базе сетки оздоровления чернобыльских детей для палітвязняў. И зноў Тихановская гэта моцна просунула пытанне, асабліва по Італіі і Ірландыі. И это таксама конкретное рашэнне. Бо калі пачнуць выпускаць і пачнуць выпускаць, мы не ведаем, ключы знаходзяцца ў руках Лукашенко. А тое, што мы можам аблегчыць лёс, там, жыццё палітвязняў, былых палітвязняў, сем'яў, гэта можна рабіць зараз і цяпер. І так Тихановская гэта робіць. Дмитрий, задайте каверзное пытанне Анатолию. Ну вот мы упомянули 23 парламентские группы. В чем их смысл и кто туда входит? Смысл вялікі, бо вы ж вот якраз уже некалькі разоў сказали, давайте мы праз парламенцкія групы нешта зробім. Так. Вот у гэтым і адказ, у гэтым і сэнс. Просто з'яўляюцца ў парламенце людзі, да якіх можа любы прыйсці цыганкоў, балкунец. Кто входит от белорусского... Ніхто не ўваходзіць. Гэта депутаты парламента, якіх абралі ў той ці іншай краіне. Так, от белорусской стороны кто входит? Ніхто не ўваходзіць. А как У группа? гэтыя групы. Не, мы з імі маем стасункі, мы з імі каардынуем, мы стварылі альянс, парасонавую арганізацыю. Ну, напрыклад, вот зараз 21-го Дзень салідарнасці з палітвязнямі. Мы зрабілі ўсім рассылку... Мы это кто? Ну, я раблю гэта. Так, окей. А кто еще из белорусских политиков туда входит? Вот Павел Усов, там, Зенон Поздняк, там, еще кто-то входит. Ну, ведаеце, вот... Зміцер, вы заставляеце, каб я сам сябе тут хваліў. Ну вот цягну гэтую. У мяне яшчэ ёсць паўтары чалавекі, з якімі мы цягнем, ну реально... Почему вы не запрашаете іншых Мы политиков? запрашаем, мы говорим, Зміцер, глядзіце, вы ў Польшы? Так. У Сейме, Сенаце створана гэтая група. Грукайце па любых пытаннях. У тым ліку і як сябе прышпіліць да чыгункі і гэтак далей. Мы ж ствараем не для сябе. Моя функція, моя задача, як я бачу, каб у кожным парламенце была такая група. Бо калі ты стукаешься вот, просто по пытанню, тебе адчыняе, і ты говориш, я хочу, каб вы нешта зрабілі на жалезнай дарозе, на тебе глядзяць і говорят, а што ты прыйшоў да мяне? А калі ты грукаешься і ведаеш, што гэта чалец групы за дэмакратычную Беларусь, то ён не робіць такія вялікія вочы, таму што ён сам пагадзіўся быць лабістам по беларускаму пытанню. І ў гэтым якраз вот файна. Але гэта таксама не трэба уяўляць, што калі толькі створана група, што мы можам вот так шоу-шоу. Это невялікія групы. Па некалькі депутатаў бывае. У Італіі там 62 депутаты ў групе. Розная эфектыўнасць. Але гэта інструмент, каб вырашаць вашы праблемы. А выкарыстоўваць яго можа любы палітык. Гэта не ёсць прыналежнасць А ведаюць ли палітыкі, як у гэтую групу ўвогуле праз каго туды можна стучаць?
Это глядишь, як стучать. Ну, стучать в плане, какую дверь надо открывать, в какую дверь Не, ну, закрыть. калі ласка, звяртайцеся, калі вам патрэбна нейкая камунікацыя з краінай, дзе ёсць парламент, я дам вам контакт, это самое простое. Так давайте вот то, о чем я говорил, давайте примем решение первое по признанию Лукашенко террористом, по признанию и возбуждению уголовного дела в отношении его окружения. Это же вещи, которые, я не думаю, вызывают Формулюйте какое-то отторжение. прапановы. А я его формулировал еще полтора Не, года нет. назад и говорил, внесите Дмитрий, в литовский сейм предложение о Дмитрий, признании Лукашенко Дмитрий, террористом. Не трэба пасярэднікаў. Не трэба вот пасярэднікі лябедзькі. Вы так думаете, Берите что Лебедька может примусить этот парламент принять такую Не, постанову? берите контакт, в дадзеным выпадку и у всё. них есть свои интересы. Моя задача стварыць групу, каб яна была функцыянальна. І моя задача яшчэ, каб яе беларусы больш закідвалі працай, не просто нейкімі там паперамі. І ідэальны варыянт, калі, напрыклад, у краіне ёсць дыаспара, яна моцная, і там вызначаныя спікеры, і ёсць нейкі адказны. Трэба, Мы все больше про Захад, а мне хотелось бы трошки на заканчэнне нашей программы звернуться до той темы, до беларусаў внутри Беларусі. Вы казали, Анатоль, что кожны павінен нешта сваё рабіць, Так. што можа. Вы, Дмитрий, казали, что кожны беларус павінен змагацца супраць дыктатуры. І вось зараз нас 80-90% гледачоў программы «Двубой» з Беларусі. Яны глядяць Беларусі эту программу. І яны зараз могуць на этих словах подумать, ну а что? Что вы прапануеце нам конкретно рабіць? Вы прапануеце нам выйти на пікет і адразу сесці? Ці як можа выглядаць эта праца? Бо часам сапраўды здаецца, што все на беларускую эміграцыю как бы скінута, она змагаецца, то она мае права. А як беларусам? Вот ёсць Зенон Пазняк, які лічыць, што трэба ввогуле нічога не рабіць зараз в тым сэнсе, што гуртаваць себе, там, займацца беларускай мовай і не вылазіць, пакуль не высовывацца, пакуль это небяспечна. Можа, в гэтым ёсць логіка? Ну, я думаю, что нужно заниматься просвещением гражданским, и в том числе, если мы говорим про школы и работу с молодежью, то это задача учителей. Они могут на уроках истории, обществознания, других каких-то предметах аккуратно подавать информацию или работать с молодежью, доносить им информацию, ту, которую могут в рамках тех правил, которые сегодня установлены. То же самое касается и родителей. Они могут вполне себе заниматься таким семейным просвещением, рассказывая детям, что происходит. Это чрезвычайно важно, работать с молодежью. Лукашенко уйдет, но важно в том, чтобы не была продолжена та система, которую он выстроил, чтобы на место нынешних ебатик не пришли новые молодые ебатики. Это делается через образование. Я вновь призываю молодежь, особенно родителей, которые смотрят бабушек, дедушек, чтобы они поговорили со своими молодыми дарованиями, чтобы они не поступали в белорусские государственные университеты и в этом году в очередной раз искали возможность для учебы за границей. Это чрезвычайно важно, чтобы не поддаваться на ту пропаганду и не оставаться в концлагере. Окей, гэта адно з меркавання. І, можа быць, хвілінку Анатоля. Што бы прапанавалі беларусы ўнутры Беларусі? Для мяне было б цікава, калі 80-90% глядач з Беларусі, калі это для вас не складае праблем і для вашай бяспекі, а вы напішыце, што можна рабіць у сённяшняй Беларусі. Я думаю, фідбэк такі быў бы цікавы. Па-другое, самае простае, што могуць рабіць беларусы сёння, это быць мультыплікатарамі. Яшчэ ні адзін рэжым не забараніў людзям хадзіць у лазню, ездзіць грамадскім транспартам, хадзіць там у госці, на пікнікі і гэтак далей. І вось тут зараз роля актыўных людзей з актыўнай пазіцыі вельмі ўзрастае. Яны ўсё роўна глядзяць стрымы блогераў, яны глядзяць перадачы тых, каго назвалі там экстрэмістамі, яны гэта робяць. А значная частка, не, яны ўжо баяцца. Дык вось роля гэтых людзей, каб яны прыходзілі на 5-6 чалавек, яны ведаюць, хто гэты за кантынгент. І вельмі важна, каб яны даносілі вось тыя наратывы, вось тое бачанне, вось той аптымізм, які сёння за межамі Беларусі лягчэй стварыць. І вот гэта простае, гэта дасяжнае, але гэта вельмі важны пунктик, які можна і патрэбна рабіць, не рызыкуючы. Добра, і фактычна у нас полторы хвилинки, секунд по 20 на завершальное слово. Время пролетит очень быстро, но надо быть готовым к любым изменениям, переменам. Дякую, Анатолий, 20 секунд. Я застаюся аптымістам і веру ў тое, што калі вы кожны дзень нешта робіце, то вынік абавязкова прыйдзе. 2020 год гэта паказаў. Мы колькі выбарчых кампаній гаварылі пра свабодныя сумленныя выбары, і многія актывісты ў гэта не верылі. Прыйшоў 2020 год,
і людзі сказалі, нам патрэбны свабодныя сумленныя выбары. Так што захоўваем аптымізм, як бы цяжка не было, але муры рухнуць. Што ж, дзякую сённяшнім удзельнікам Дмітрию Блакунцу і Анатолію Лебедзька. Гэта быў двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube, дасылайце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадачу правёў Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.